Вас вітає інфармаційная служба телеканала МКТБ. У эфире новины «Час мясцовы», у студии Леся Ушакова и галоўнае сёння. Старт ацяпляльнага сезона пачаўся ў Беларусі. Рашэнне было прынята ўладамі 23 верасня і разаслана па месцах. Добраўпарадкаванне на добры лад. У год малой радзімы навядзенню парадку на зямлі ў населеных пунктах Маладзечынскага района надаецца асаблівая ўвага. Валадар сяла 2019. Такі ганаровы тытул атрымала сям'я з Лебедзева. Старт ацяпляльнага сезона пачаўся ў Беларусі. Рашэнне было прынята ўладамі 23 верасня і разаслана па месцах. Кожны раён будзе вырашаць самастойна, калі пачаць падачу цяпла ў залежнасці ад умоў надвор'я. Перш за ўсё цяпло ўключаць на аб'ектах сацыяльнай сферы. Гэта установы аховы здароўя, сацыяльнага забеспячэння, дзіцячыя садкі і школы. Згодна рашэнню Маладзечынскага райвыканкама 23 верасня ацяпленне ўключылі ў дзіцячай бальніцы і радзільным доме. Сёння 24 верасня прадаўжаецца падача цяпла ў маладзечынскія садкі, школы і бальніцы. Што тычыцца жылога фонда, калі тэмпература застанецца папярэдняй, то існуе верагоднасць, што батарэі стануць гарачымі ў бліжэйшы час. Добраўпарадкаванне на добры лад. У год малой радзімы навядзенню парадку на зямлі і ў населеных пунктах Маладзечынскага района надаецца асаблівая ўвага. Кіраўніцтвам Мінаблвыканкама Маладзечынскага райвыканкама зацверджаны дэтальны план мерапрыемстваў, які зараз рэалізуецца. Праводзяцца месячнікі па навядзенню парадку, высаджваюцца дрэвы і кусты. У ходзе выканання плану ў Маладзечынскім раёне было адкаваны 3 дзіцячыя пляцоўкі. Адрамантавана агароджа на 8 могілках, абсталявана 15 пляцовак для збору мусара, усталяваны спецыяльныя кантэйнеры. Акрамя таго, прыведзены ў належны стан 4 зоны адпачынку на водных аб'ектах і адзначана станоўчая праца ў барацьбе з інвазіўнымі раслінамі, у тым ліку з баршчэўнікам. Але нягледзячы на сумесную інтэнсіўную працу шматлікіх структур, ёсць пытанні, якія застаются острыми. До таких относится несанкционированный вывоз мусора. С начала года ликвидировано 37 свалок общим объемом более 100 кубических метров. Снесено 26 ветхих домов. По данному направлению следует отметить положительную системную работу руководства Лебедевского, Хожевского, Марковского сельских советов и указать на необходимость улучшения работы в данном направлении председателя Городовского и Тюрюльского сельисполкома. Вопросы о состоянии работы по наведению порядка на земле и благоустройству населенных пунктов регулярно рассматриваются на заседаниях и рабочих совещаниях райисполкома, а также президиуме районного совета депутатов. Варта адзначыць, што для контроля за выкананнем плана мерапрыемстваў по наведению парадку на земле регулярно ажыццяўляюцца аблёты и объезды тэрыторыі Маладзечынскага района з удзелам старшыні выканкама і яго намеснікаў. Праводзяцца семінары, падчас якіх даюцца адпаведныя даручэнні і ацэньваецца праведзеная праца. Прынята рашэнне зачыніць. Цэнтральны універмаг «Маладзечна», самая буйная дзяржаўная крама, зачыняецца з 1 кастрычніка. Прычына для прыняцця такога рашэння – стратнасць гандлю. Інфармацыя размешчана на сайце «Млынбай». Па словах загадчыцы універмага, у наступным годзе гандлёвы цэнтр адзначыў бы 60-годдзе. Але вось ужо 3 гады гандаль ідзе са стратамі. Сваю ролю адыгралі недавоз тавару і даўгі перад пастаўшчыкамі. Гандлёвыя плошчы будуць здавацца ў арэнду. У ліку першых арандатараў харчовая крама і кропка азіяцкіх тавараў. На 3-м паверсе будзе працаваць царкоўная лаўка, швейная майстэрня. Усіх прадаўцоў універмага арандатары бяруць на працу. Добрых рук майстроў под такой назвай прайшоў конкурс сярод санітараў Мінскай вобласці. За перамогу змагаліся 25 медсупрацоўнікаў з цэнтральнага рэгіёна. Медыцынская сястра з Маладзечынскага раённага тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва заняла ганаровае 3-е месца. Наша здымачная група пазнаёмілася з пераможцай і яе працоўнымі абавязкамі. Работу медыцынскага персонала, які даглядае за пажылымі грамадзянамі-інвалідамі, лёгкай не назавеш. Але нягледзячы на гэта, Галіна Івановна кожную раніцу спяшаецца на працу, якая ўсё ж такі любімая. Не з-за вялікай зарплаты і задавальнення. Усё проста, яе тут чакаюць. Сразу было как-то и страшно, потому что с людьми, с пожилыми это очень непросто работать. У каждого свой характер, у каждого свой нрав. У каждого что-то свое, но как-то решила попробовать. Я, конечно, не пожалела об этом, потому что, общаясь с людьми, которые уже в возрасте, люди пожилые, получается, даже иногда они дают очень дельные советы. От них даже можно очень чему-то поучиться, научиться, потому что как бы у них какой-то жизненный опыт все равно больше, чем у нас.
Як вы сябе адчуваеце? Першае пытанне медыцынскай сястры. Падчас абхода пастаяльцы звяртаюцца з просьбамі, каму патрэбны лекі з горада, прадукты ці іншыя тавары, а хтосьці хоча проста пагутарыць ці звярнуцца за парадай. Галіну Івановну паважаюць як пражываючыя, так і калегі. Жанчына дакладна ведае свае абавязкі, але выконвае заўсёды больш. Галина Ивановна за время своей работы зарекомендовала себя очень ответственным, добросовестным работником. Она может найти выход из любой ситуации, сложившейся в отделении, по состоянию здоровья с проживающими по каким-то бытовым причинам. Но она очень активная у нас женщина. Дзіўна, але ў медыцынскай сферы Галіна Івановна толькі 2,5 гады. Да гэтага працавала ў будаўніцтве, а пасля вырашыла, што здолее дапамагаць іншым, скончыла спецыяльныя курсы. І хоць тэрмін працы невялікі, тым не менш прызавое месца на конкурсе пацвердзіла прафесійнае майстэрства. Тут не паспрачаешся. Чалавек на сваім месцы. Такі чалавек, што яна ад душы ўсё робіць. Ад душы. Яна і памое. Як я не могу, яна мяне і памые, і вытрае, і положа, і... Ну, не могу более ничего сказать. Одного слова благого не скажу. Бо все хорошее. Яна у меня як дочка. Моя дочка Галя звалася погибшей. І яна у меня за дочку служит. Сёння ў аддзяленні кругласутачнага знаходжання для пажылых грамадзян і інвалідаў жыве 20 чалавек з розным характарам, з рознымі адносінамі да жыцця і жаданнямі. Для адных пастаяльцаў Галіна Івановна як дачка, для іншых як сястра. Галина Ивановна хорошо относится до нас, и як сестра, як сестры родные, як у семью другую попала я. Так хорошо она относится, як в семью. Это моя вторая семья. Наша Галя, Галина Ивановна, такая чудесная, хорошая женщина. Дай Бог ей здоровья всем. И она вот нам попросишь таблетки купить. Вот мне надо нитки купить, она всегда купит. И всегда добро людям относится. Утром придет, доброе утро, девушка, как ваше здоровье? Может кому таблетки дать? Дабрыня выратуе свет, упэўнена медыцынская сястра. Выслухаць кожнага пастаяльца, падтрымаць у цяжкую хвіліну, паказаць прыклад – гэта як таблетка, толькі для душы, а таму эфект ёсць адразу. Алесь Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. Валадар села 2019. Такі ганаровы тытул атрымала сям'я з Лебедзева. На абласным этапе праекта, што прайшоў у Любані, прымалі ўдзел 17 таленавітых і дружных сем'яў. Удзельнікі прадэманстравалі свае гаспадарскія ўменні, рубілі і складывалі дровы, майстравалі лаўкі. Не без увагі суддзяў засталася як фізічная падрыхтоўка сямейных калектываў, так і іх інтэлектуальныя здольнасці. Па выніках усіх этапаў конкурса лепшай стала сям'я Пятра і Вольгі Мячкоўскіх, што выхоўваюць 3 сыноў і жывуць у аграгарадку Лебедзева Маладзешынскага района. Конкурс на самом деле очень интересный, и участие в нем того стоит. Ну, стоит поучаствовать, попробовать свои силы. Конкурс о том, что семья – это важнее всего. Семья на селе – это вдвойне, наверное, сложнее, потому что дополнительные испытания для семьи тоже. Поэтому здорово, что они проходят, здорово, что их поддерживают. Спасибо тем людям, которые вот принимали участие в подготовке нас к этому конкурсу, за подготовку нас к этому конкурсу, за выделение автотранспорта, на котором мы могли доехать. Такие красивые костюмы нам предоставили, поэтому всем большое спасибо. И особенно спасибо большое тем, кто за нас болел и переживал, потому что благодаря нашей группе поддержки мы одержали еще первую премию, выиграли в конкурсе видеороликов. Наш видеоролик и ваше голосование в интернете нам прям очень-очень помогли. Спасибо всем. Варта адзначыць, што Мячкоўскія атрымалі перамогу на раённым этапе конкурса, што адбыўся ў ліпені, пасля на абласным. У хуткім часе яны прадставяць Мінскую вобласць на рэспубліцы. Сельскагаспадарчы праект «Валадар села» стаў ужо традыцыйным для Беларусі, каторы год ён збірае творчыя, маладыя і дружныя сямейныя пары. Прахладнае надвор'е і ў асноўным без ападку. На працягу працоўнага тыдня пераважны ўплыў будзе аказваць скандынаўскі антыцыклон, сфармаваны ў халодным паветры. Падрабязна аб надвор'і адразу пасля кароткай рэкламы. Да сустрэчы.